Кнігі без літар на камунікат.орг. Балада «Мёд». Яе умоўна можна назваць аўтабіяграфічнай. На цёплым срэбным бервяне за бабулінай хатай у высокай траве з рамонкамі ямо свежий мёд з хлебам. Я, Вова Патоцкі, Вова Танчин, Нінка Тузова. Мёд яшчэ не куплёны, хлеб пякуць у печы, мне 12 гадоў, Нінцы на год болей, Вовам по 14. Нашая смерць яшчэ не нарадзілася. У Вовы Патоцкага чорная галава. Прабабка саграшыла з цыганом, акурат як моя. Вова мне нібы брат, хоць у мяне галава рудая. Мы з Вовам Патоцкім паважаем цыганоў. Як вырасцем, будзем красці коней. Нінка ўсё перасаджваецца, паміж трыма Вовамі круціцца, загадвае жаданні. Ведаем мы твае жаданні, кажа Вова Танчин. Мы таксама ведаем. Хлеб яшчэ не астылы, мёд у белай талерцы, на талерцы арол, малако ў парцалянавых кубках, кубкі таксама белыя, таксама арлы. Бабуліна памяць пра немца Паўля. Мёд крапае Нінцы на грудзі, цячэ паравочку ў нінчыны таямніцы. Вучоныя яшчэ не зрабілі адкрыцця. Рэгулярна назіраючы жаночыя грудзі, пажадана аголеныя, пажадана вялікіх памераў, белыя, чорныя, жаўтлявыя, колер неістотны. Карацей, рэгулярна назіраючы жаночыя грудзі, утрая менш рызыкуеш адхапіць інфаркт ці інсульт. Любаванне грудзямі павялічвае жыццё мужчыны ў сярэднім на 5 гадоў. Наконт уплыву на жыццё ўладальніц грудзей доследы працягваюцца. Трэба даць гэтым вучоным Нобеля. Геніяльнае адкрыццё зробяць ужо в іншым стагоддзі, але на срэбным бервяне інтуіцыя не здраджвае. Хачу працягваць жыццё такім дзівосным чынам. Яму мёд з хлебам. Хутка будуць першыя гуркі, Вова Танчин стане даводзіць Нінку, стойна любіць болей. Гуркі ці памідоры. Мы закаставалі крадзеныя ў краме падушачкі, папяросы Беламор-канал, самагонку, паўночную вусціш на могілках, бабулін пранік. А колькі наперадзе? Праз год, пасля таго мёду, Нінка спакусіць мяне ў лазні, сцягне праз голаў сукенку, скажа з нявіннай усмешкай: «Пастаў мне палку», атрымаецца цэлых 2. Праз 35 гадоў пасля таго мёду Нінка памрэ ад раку грудзей, паспее на 5 гадоў павялічыць жыццё некалькім ці некалькім дзесяткам ці некалькім сотням мужчынаў. Грудзі былі сапраўды рэдкія. Праз 5 гадоў пасля таго мёду Вова Патоцкі паступіць на філалогію, пачне пісаць вершы, будзе чытаць мне вершы ў піўбары. Вершы будуць пра смерць, пра паралельны свет на адлегласці імгнення, пра свет, дзе мы таксама існуем. Вова Патоцкі паступіць у аспірантуру, выйдзе ў акно з інтэрнацкага пакоя на 11-м паверсе. Не вытрывае гэтага свету ці таго, што адкрыўся яму на адлегласці імгнення, таго, што зрабіў зусім белай маладую цыганскую голову. Так і не ўкралі з ім ніводнага каня, нават шахматнага. Праз 10 гадоў пасля таго мёду Вова Танчин не будзе пісаць і чытаць вершаў, будзе чытаць налепкі на пляшках. На 25-м годзе жыццё Вовы Танчина замерзне ўзімку пад матчыным плотам. Танька будзе галасіць: «Не хавайце сыночка, пакладзіце Вову ў лядоўню», будзе даглядаць сыночка, пакуль сама не памрэ. Праз 43 гады пасля таго мёду ў мяне здарыцца інфаркт. Відаць, замала глядзеў на жаночыя грудзі, але глядзеў досыць, каб выжыць, купіць квіток, прайсці пад дажджом 6 кіламетраў ад станцыі, знайсці за пустой бабулінай хатай збуцвелае бервяно, дастаць з заплечніка белы кубак з арлом, выпіць з яго утрая болей, дазволенай дактарамі дозы. Вова Патоцкі не памыляўся. Усяго на адлегласці імгнення мы на цёплым срэбным бервяне за бабулінай хатай у высокай траве з рамонкамі. Яму свежий мёд з хлебам. Чмель лётае вакол нічыных грудзей, павялічвае сваё чмялінае жыццё.
Воваў зноў трое. У аднаго галава чорная, у другога цвярозая, у трэцяга кружыцца, як зерне на нінку. У стоніках нешта варушыцца. Нінка круціцца паміж намі, загадвае жаданні. Вова танчын выконвае жаданні ў адрыне на старым драўляным ложку. Ці не там моя прабабка з цыганом? Вова Патоцкі чытае нам вершы. А можа, побач з намі іншы свет у часе на адлегласці імгнення. І можа, іншы ты ў ім жывеш, і можа, цябе чыстае сумленне.